У фармаце адкрытага дыялогу жыхары Шклоўскага района абмеркавалі канстытуцыйнае рэфармаванне. Нагадаем, што беларусы могуць да 25 кастрычніка адправіць свае прапановы па змене канстытуцыі ў палату прадстаўнікоў. Дэпутаты прааналізуюць і абагульняць усе паступіўшыя ініцыятывы ад грамадзян рэспублікі. У двухгадзінным мазгавым штурме прынялі ўдзел дэпутаты, юрысты, прадстаўнікі палітычных партый і грамадскіх аб'яднанняў, моладзь. Прадуктыўная дыскусія ў такім фармаце дазволіла абмеркаваць і сфармуляваць шэраг прапаноў і ідэй па далейшаму дасканаленні Канстытуцыі, заканадаўства ў галіне палітычных партый, накіраваных на актывізацыю іх дзейнасці, выбарчага заканадаўства, пераразмеркаванне канстытуцыйных паўнамоцтваў прэзідэнта, урада, парламента і мясцовых органаў улады. Сегодня очень получился плодотворный и интересный диалог. Все присутствующие высказывали свои мнения. Лично от меня будет такая поправка в Конституцию. Это повысить возраст избирателей. Все-таки 21 год – это тот оптимальный возраст, когда надо принимать участие в избирательных кампаниях, когда это осознанно и обдуманно. Беларусам ёсць што абмяркоўваць, і абмяркоўваць гэта трэба на такіх дыялогавых пляцоўках, а не на вуліцах і маршах, дзе падзеі могуць развівацца непрадказальна. Зараз усім варта без эмоцый, разумна і паслядоўна рабіць неабходныя для развіцця краіны крокі. Несомненен тот факт, что время не стоит на месте, мы не стоим на месте. Все не только внутри Беларуси, но и за ее пределами течет и изменяется. И поэтому те нормы закона основного нашего Конституции Республики Беларусь, которые были актуальны в момент принятия ее, сейчас претерпевают изменения и вносят необходимость для корректировки нашей Конституции. Очень важно, что наше общество, наши люди, они не остаются в стороне, что у них есть много идей, и что они готовы сегодня открыто высказывать свои предложения, высказывать свои идеи. И я думаю, что многое из того, о чем говорилось сегодня, конечно, мы передадим в том числе и в наш парламент для обсуждений, для выработки предложений и для того, чтобы тот вариант Конституции, который будет предложен на всенародный референдум, чтобы он содержал и все то, о чем сегодня говорили наши шкловчане здесь, в этом зале. Такі фармат, безумоўна, дазваляе сфармуляваць вывереныя прапановы для разгляду на ўсебеларускім народным сходзе, дзе будуць вызначаны ключавыя напрамкі развіцця краіны.